Спявалі там, калі гукалі вясну, або то ўжо прыходзілі да рэчкі і там спявалі. Вясну каля рэчкі гукалі, Да, каля рэчкі. Па вадзе ішоў голас? Па вадзе ішоў голас, тут ужо адно, но калі вясну сустракалі, гэта спявалі каля рэчкі, абавязкова да рэчкі прыходзілі. Это да беседзе? Да беседзе, да. А калі у вас вясну гукалі? На Благавешчыне, можа? Да, на Благавешчыне. Не раней, да? Не раней. А як адбывалася гэта гуканне вясны? Як адбывалася тут у вёсцы, то абавязкова да гэтага часу ўжо рыхтаваліся. Рыхтаваліся, і моладзь рыхтавалася, і рыхтаваліся жанчыны. Як? Ну, свой гурт быў, можна сказаць, у маладых, яны ж асобна, і хлопцы, і дзяўчыны былі, а жанчыны самі па сабе. Уже замужнія асобна, так? Да, яны ўжо замужнія, ўжо сталыя жанчыны, у іх былі свае гурты ўжо, так сказаць. І вось яны сваёй кампаніяй там, а моладзь сваёй. Моладзь там, вядома, што гульні у іх абавязкова былі, там і спевы, і гульні, і карагоды. Я яшчэ памятаю карагоды. А вы нам раскажыце, якія таксама гульні былі, вось, можа, як карагоды проста па кругу вадзілі? Гульні, да, які быў карагод, вось адну я з іх добра ведаю гэтую песню, яна запісана дзесьці ці не запісана, я не ведаю гэта, але я вось паўспамінала трохі, і я яе поўнасцю ведаю. Значыць, пякліся абавязкова праскуркі, называлі гэта булачкі. А як яны пеклі? З прэснага цеста ці як? Ну, якое тады цеста было, калі я расла? Тады нажорная змеленая мука была. Там ужо хто што змог зляпіць. Але гэта было вельмі смачна тады. Якія яны былі? Плоскія такія? Кругленькія, круглымі пякліся. Як булачкі нашы такія. І гэтыя булачкі нясліся на рушнічках. І што ў каго было, нясліся да вады, і тут спявалі, і тут ужо потым елі ўсі. У каго не было, то дзялілі па кусочку, і ўсім раздавалі, усе тут елі, і ўсе тут спявалі, жанчыны. Ну, а моладзь сабе. Моладзь таксама прыносіла, што хто даў дома. А якія это былі традыцыйныя стравы, якія абавязкова павінны былі быць? Там, можа, яешні ці што-то яшчэ? Яешню гэта ў жыце жарылі. Жылі там, да? Да, гэта, чакайце, этого духа, на духа. Ну, мы до духа еще дойдем, давайте вот про весну зараз поспоминаем. А что еще робили? Не было звычая пускать процесс сена, вот, солому? Солому обовязково. А як это робилось? На раку пускали. В общем, вязали сноп. Сноп вязали, солому, и потом сноп этой отпалили и, значит, отпускали по воде. А это ж паводка, сносила его, и прыкметы розныя рабілі, што калі заваліцца, то гэта будзе нядобра для вёскі, а калі ён будзе спакойна плыць, гэта будзе добра, і ўсе былі задаволены, што сноп гэты і гэты агонь паплыў па рацэ спакойна. Значыць, будзе ў вёсцы ўсё добра. А як, можа, што казалі, ці вы самі здагадваеце, што это я не памятаю, але казалі, спявалі і казалі. Я памятаю толькі, што свой карагод, як мы вадзілі, я памятаю свой карагод і памятаю вось гэтую песню. І гэтая песня, так яна і вясенняе гуканне вясны было. На поўны даць? На поўны, конечно, на поўны, што мы разумелі, як яно правільна, на поўны. Ой, люли, да весну гука.
красна, что, например, солнце ясное, из-за лесу гору весна котится, ой, люли, нам гулять хочется. З'їнь зюзя зима, хопіт нам студить, ой, люли, дай карагод водить. Значить, один або два запявалі, астатнія вадзілі карагод, і вось гэта «у» выкрыквалі ўсе разам, або апошнія гэтыя словы. Дай карагод вадзіць, «у», вось гэта ўжо ўсі хорам падхлопалі. А запевали один чи два, да? Только. Ну, я запявала, і у двоих мы там запявалі з одной жанчынай, она ўжо усі у небыццё дышлі. И это треба было так высоко, так спевать обов'язково весновую, да, песню? Да, это так і спяваліся.